2024 год быў даволі драматычны для Беларусі ўвогуле, для беларускага грамадства, для беларускай супольнасці. Тыя тренды, якія пачаліся мінулымі гадамі, яны працягваліся гэтым годам, таму нейкіх радыкальных пераменаў ва ўнутранай і вонкавай палітыцы не адбылося. Калі казаць пра ўнутраную палітыку, то працягваўся тренд на эвалюцыю аўтарытарнага рэжыма ў таталітарны. Калі раней былі нейкія спадзяванні і прагнозы, што пасля таго, як рэжым задушыў пратэсны рух, рэпрэсіі спыняцца, то яны не апраўдаліся, не спраўдзіліся. Рэпрэсіі працягваліся, у пэўным сэнсе нават узмацніліся, распаўсюджваліся на новыя сферы, новыя катэгорыі людзей. І гэта вельмі драматычная сітуацыя для Беларусі. У 2024 годзе Беларусь перажыла дзве выбарчыя кампаніі, якіх вельмі баяўся Лукашенко, бо для яго слова «выбары» асацыявалася з пратэстам за рэвалюцыяй ці з мяцяжом, як ён казаў. У пачатку года адбыліся парламенцкія выбары і выбары ў мясцовыя саветы. Напрыканцы года пачалася прэзідэнцкая выбарчая кампанія, якая завяршыцца ў студзені наступнага года. Зразумела, гэтыя выбары не падобныя на сапраўдныя выбары. Гэта проста палітычная кампанія, у якой няма палітычных апанентаў, няма палітычных дыскусій, увогуле няма палітычнай агітацыі нават рэальнай. Увогуле гэтыя кампаніі праходзяць, можна сказаць, па-за межамі палітыкі, па-за межамі палітычнай плашчыні. Гэта проста тэхнічны бюракратычны працэс, у выніку якога ўлада імкнецца легітымізаваць саму сябе. Калі казаць пра вонкавую палітыку, то зразумела, галоўным кірункам замежнай палітыкі Беларусі былі адносіны з Расіяй. Залежнасць Беларусі ад Расіі павялічылася. На Расію даводзіцца 65% замежна-гандлёвага абароту Беларусі, плюс практычна ўся лагістыка беларускага экспарта таксама ішла праз расійскую тэрыторыю. Владзімір Пуцін 2 разы наведаў Беларусь гэтым годам, што даволі рэдка бывае. Абодва разы ягоным візітам спадарожнічалі дэманстрацыя пагроз на адрас Еўропы, ваенных пагроз. Спачатку у траўні, калі прыязджаў Пуцін, адбываліся праверка гатоўнасці тактычнай ядзернай зброі, якая нібыта завезена на тэрыторыю Беларусі, хоць міжнародныя эксперты аспрэчваюць гэта і кажуць, што ніякай ядзернай зброі няма, гэта блеф. У снежні Владзімір Пуцін паабяцаў размясціць наступным годам на беларускай тэрыторыі ракету «Орешник». Именно поэтому мы пошли на то, чтобы удовлетворить запросы Республики Беларусь и президента Беларуси в размещении на территории Беларуси российского тактического ядерного оружия. То бок Беларусь усё больш уцягваецца у расійскія ваенныя, геапалітычныя планы, і не вельмі зразумела, якая тут выгада для беларускага палітычнага рэжыму, хоць падаецца, што ў гэтым плане залежнасць Беларусі ад Расіі настолькі вялікая, што тут Лукашенко не мае магчымасці адстойваць нейкую беларускую пазіцыю. Можна яшчэ адзначыць, што гэтым годам працягваўся працэс пераарыентацыі замежнай палітыкі ў бок усходу і глобальнага поўдня. Беларусь была прынятая ў шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва ў якасці паўнапраўнага чальца, а таксама была прынята ў якасці дзяржавы партнера арганізацыі БРИКС.
Лукашенко прэтэндаваў на ролю ідэалагічнага лідара глобальнага поўдня ў барацьбе супраць захаду, прабаваў выкарыстоўваць любую трыбуну ад нейкіх самітаў да нават кліматычнага саміта, то бок у дрэнным клімаце вінават захад, як лічыць Лукашенко. Думают, что принесет отсутствие на этом саммите, не принесет. Шторм в Соединенных Штатах Америки, недавно Валенсия, погибли люди. Это говорит о том, как мы улучшаем наш климат. Я это откровенно говорю, потому что мою страну упрекнуть в этом плане не за что. Ну, але гэтая роля ідэалагічнага лідара глобальнага поўдня не вельмі атрымоўвалася і па прычыне таго, што палітычная вага, міжнародная вага Беларусі у свеце не вельмі вялікая і па прычыне таго, што глобальны поўдзень складаецца з вельмі розных краін, якія ў большасці сваёй не хацелі б уступаць у некую сур'ёзную канфрантацыю з захадам. Ну, было бачна, што сітуацыя, у якой знаходзіцца цяперашні палітычны рэжым, не зусім камфортная для яго, і Лукашенко шукаў нейкіх варыянтаў, нейкага пляна Б, і тое, што пачалося вызваленне палітычных зняволеных, сведчыць пра тое, што афіцыйны Менск імкнуўся дасылаць нейкія сігналы захаду, дэманстраваць сваю, так скажам, невялікую, але гатоўнасць да нейкіх перамоваў, прамацваў глебу. Але тут атрымалася вельмі супярэчлівыя сігналы, бо з аднаго боку гэта вызваленне палітвязняў, а з іншага боку гэта з'яўленне на тэрыторыі Беларусі расійскай зброі ці планаў па з'яўленні такой зброі, і адно другому вельмі моцна супярэчыць. Калі казаць пра прагнозы на наступны год, то можна сказаць, што Лукашенко хацеў бы рэалізаваць сцэнарый удзелу у перамовах па замірэнню ва ўкраіне. І з дапамогай гэтых перамоваў легітымізаваць свой рэжым, атрымаць пэўныя гарантыі бяспекі свайго рэжыму не толькі ад Расіі, але і ад захаду. Гаворка пра тое, што новая адміністрацыя ЗША на чале з Дональдам Трампам плануе, ну, скажам так, завяршыць гэтую вайну некім мірам, некімі дамоўленасцямі па стварэнні новай сістэмы рэгіянальнай бяспекі, а можа еўрапейскай бяспекі. І вось у гэты працэс якраз і хацеў бы упісацца Александр Лукашенко. Наколькі з гэтага нешта атрымаецца, цяжка сказаць, бо Расія такія планы падтрымоўвае ўдзел Беларусі ў гэтых перамовах, а вось Украіна выступіла супраць. Ну, гледзячы па ўсім, і захад не вельмі імкнецца дапусціць Лукашенку да гэтых перамоваў, але ўвогуле можна сказаць, што пакуль што гэта такія даволі цьмяныя планы, незразумела, у што яны могуць выліцца і што з усяго гэта атрымаецца.